Гінтарас Граяўскас. Гісторыі пра адважнага рыцара Тэнксалота і дракона містера Кайндлі. Літаратурныя зацемкі. Па-літоўску гэтая кніжка выйшла ў 2012 годзе. Каб зразумець, што яна з сябе ўяўляе, самая простая аналогія з маленькім прынцам Антуана де Сент-Экзюпері, алегарычнай казкай, якую ведаюць усе. Пасля Бібліі найбольш чытаная на французскай мове, перакладзеная на 300 моваў свету. Яшчэ варта сказаць пра дзіцячы стыль апавядання, толькі пра стыль, бо насамрэч у вас у руках дарослая кніга. Але гэта бадай і ўсе аналогіі, бо у Граяўскаса цалкам арыгінальны твор. Успрыманне свету праз алегорыі для пісьменніка ці не найцяжэйшая задача, бо на кожным кроку цябе чакае правал. І толькі некаторым удаецца сабраць разам карціну свету, якой чытач паверыць. Між іншым, Граяўскас таксама алегарычна распавядае і пра саму гэтую задачу. Твор поўны самарэфлексіяў, а аўтар найперш вядомы як таленавіты паэт. А яшчэ ён аўтар песень і выканаўца. Граў на бас-гітары і спяваў у блюз-рок-групе «Кантрабанда» і ў джаз-рок-групе «Рокфеллеры», з якімі запісаў 6 альбомаў. Шчыра кажучы, мне не ўдаецца ўявіць, каб у Беларусі рок-гурт называўся «Рокфеллеры». Штосьці стрымлівае ад такога нахабства. І, беручы новую кнігу ў рукі, я прачуваю яшчэ і такую асалоду. Параўнанне з літоўскім ментальным самапачуваннем, іроніяй, прэтэнзіямі і ўвогуле, як мы, беларусы, рэфлексуем на літоўскую амбітнасць. Кніга быццам сама намякае на гэта, бо сканчаецца назвай вядомай менскай вуліцы Ангарскай. Словам, такое дадатковае параўнанне беларускаму чытачу гарантаванае. Не заўсёды літаральна, найчасцей трэба зазіраць у глыбокія кантэксты, але разгорнем нарэшце гэтае прывабнае выданне. Рыцара Тэнксалота, маладога, ветлівага і добра выхаванага, як і належыць сапраўднаму рыцару, за рыцара, тым не менш, іншыя рыцары не ўспрымалі, бо яму не хапала яшчэ адной абавязковай характарыстыкі. Ён яшчэ не ўчыніў подзвіг. Гэта значыць, не забіў дракона. Як вы ўжо зразумелі, кніжка разглядае усялякія стэрэатыпы рамантычнай літаратуры, у тым ліку і гэты «біць альбо не біць», як маральную дылему рыцара. І вось Тэнксалот выпраўляецца на пошукі свайго дракона. Ён знаходзіць 9галовага старога містера Кайндлі, таксама ветлівага і добра выхаванага. Для іх абодвух паўстае дылема, ці заставацца ветлівымі, ці ператварыцца ў тых боўдзелаў, што толькі папіваюць эль ды гарлаюць непрыстойныя песні. У прынцыпе, у гэтым і ёсць уся ўвогуле праблема. Ці быць ветлівым, ці кагосьці забіць. І што з гэтага вынікае, прычым заўсёды, паўсюль і ва ўсіх сітуацыях. Гінтарас Граяўскас. Гісторыі пра адважнага рыцара Тэнксалота і дракона містера Кайндлі. Літаратурныя зацемкі. Мне тут з беларускага гледзяшча, асабліва сёння, дылемы не ўбачылася, але ў літоўцаў яна настойліва паўтараецца, што да сябе, як да нацыі, быць ветлівым і добра выхаваным, бо гэта адрознівае нас ад расейцаў, не дазваляе стаць расейцамі, а значыць захоўвае нас як нацыю.
Няма літоўцаў, які б не разумеў па-літоўску, чаго не скажаш пра русіфікаваных беларусаў. І наступны мур самазахавання ў гэтым мы ветлівыя і добра выхаваныя. Чаго не скажаш пра Лукашэнку і ягоных служкаў, а пагатоў пра Пуціна і большасць расейцаў, якія знішчаюць украінцаў. То бок дылемы па сутнасці і няма, або ты добра выхаваны, або толькі і можаш, што біць іншага. Такім чынам мы ведаем праблему і цяпер даведваемся, дзе яна знаходзіцца. Не дзіва, што яна ў галаве. Але ў дракона 9 галоваў, і гэта спараджае пэўную шызафрэнію, бо кожная галава бачыць рэчаіснасць па-свойму, і таму яны спрачаюцца, чыё бачанне слушнае. Урэшце, як сказаў адзін драконаў мысляр, ніякай ісціны не існуе, і ўсё, што адбываецца ў свеце, гэта дым. Але гэта можа быць аб'ектыўны погляд, а суб'ектыўны выглядае так. У эпіграфе да кнігі размешчаная цытата з Сервантеса «Кожны чалавек – дзіця сваіх учынкаў». Інакш кажучы, адбываецца праца над базавымі наладамі чалавека. І гэта пашыраная ў літоўскай прасторы з'ява. Дбаць пра базу і такім чынам супрацьстаяць выклікам расчалавечвання. Чыста ў дужках у мяне застаецца як працяг дылемы біць ці не біць пытанне пра мясаедства. Калі вы такія чалавечныя і добра выхаваныя, калі жывёлы ў вас гавораць чалавечымі галасамі, а каалы дык і наогул гуляюць у шахматы, што пры гэтым вы думаеце пра забойства жывёлаў на з'ядзенне? Пытанне, якое звычайна ігнаруюць, але ў алегарычным творы ніякае пытанне не адкінеш, бо ты быццам прасвечваеш саму тканіну жыцця і нічога нікуды схаваць папросту немагчыма. І кожнага разу, як толькі пачынаеш разважаць пра сусветныя праблемы або выбіраеш, хто дзейнічае прымальна і справядліва, мірныя дэманстранты ці лукашэнкавы галаварэзы, як бы само сабой вызначаеш дэманстрантаў, але штосьці ў падкорцы падказвае, што гэта не канчатковы адказ, бо і дэманстранты, і галаварэзы жаруць тую самую ніяк не гуманным чынам здабытую свініну. Цытую. «Ці магу я ў вас яшчэ пра нешта запытацца, містер Кайндлі?» Далікатна пацікавіўся рыцар Тэнксалот пасля сняданку, яечні з хрусткімі скваркамі і смажанымі таматамі, грэнкамі і гарбаты з малаком. І яшчэ адна цытата. «А яшчэ яны сёння святкуюць дзень рудога велікана з Карнаўвала. У ягоны гонар мы пад кіраўніцтвам маёй 6-й галавы увесь дзень святкуем. П'ём шатландскае віскі, ямо смажанага гусака і спяваем». Канец цытаты. Інакш кажучы, ці нашы героі такім чынам не ператвараюцца ў тых сапраўдных рыцара і дракона, ад якіх яны выразна адрозніваюцца сваёй ветлівасцю ды выхаванасцю. І ці не адбываецца тут тое, што Леў Талстой называў непаслядоўнасцю добрага жыцця. Беручыся разважаць пра этыку, мы непазбежна адчуваем пад нагамі дрыгвістую аснову, пра якую не прынята гаварыць, пра нявырашаныя пытанні чалавецтва. Бо вось табе ў Ісландыі зноў дазволілі адстрэл кітоў, а ў Беларусі адстрэл мядзведзяў і рысяў. І этычны момант у гэтай справе пакуль што пакідаецца за рамкамі развагаў. Гінтарас Граяўскас.
гісторыі пра адважнага рыцара Тэнксалота і дракона містера Кайндлі. Літаратурныя зацемкі. Граеўска спадае шмат пазнавальных сюжэтаў, узнаўляючы жыццё колішніх брытанскіх рыцараў, напрыклад, пра корнскую мову, баронячы якую сапраўдны рыцар і чулы паэт Рычард Трэвітык заявіў: «Я ніколі не буду гаварыць па-ангельску». І гэтая з'ява бадай не можа пакінуць у спакоі ніводнае літоўскае сэрца. Чаго, на жаль, не скажаш пра беларусаў, якія страцілі натуральны навык змагання за сваю мову. У розных тэмах аўтар паралеліць або супрацьпастаўляе рыцараў, то бок людзей і драконаў. Хоць зразумела, што людзі бываюць розныя, і драконы таксама. Усюды розныя, няма сумневу, пагадзіўся містер Кайндлі. Але старыя добрыя драконавы каштоўнасці не змяніліся за тысячы гадоў. Гонар, высакародства, дасціпнасць, сяброўства. А для большасці людзей гэта проста пустыя словы. Паводзяцца не як вялікая раса, а як дробныя грызуны, галоўная мэта якіх хутчэй набіць шчокі розным смеццям. Канец цытаты. Ці ўзяць тэму урбанізацыі. Мы ж не забываем, што незалежна ад усіх знешніх роляў, вопратак ды імён, мы чытаем пра літоўцаў і параўноўваем іх з беларусамі. Для тых, хто не ведае, нагадаю, што ў 20 стагоддзі абодва народы перажылі вялікую урбанізацыю, то бок пераехалі з вёскі ў горад. Усё адбывалася быццам гэтаксама. Адна вялікая розніца была ў тым, што літоўцы пераехалі літоўцамі, прывезлі з сабой сваю мову, культуру, традыцыі, якія цяпер стануць гарадскімі. А беларусы пераехалі без сваёй мовы, культуры і традыцыяў, а часам ужо і як не беларусы. Словам, размова заходзіць пра гарадскіх драконаў, цытую. Спачатку драконам няблага там жылося, калі не зважаць на хранічны гастрыт і праблемы з залішняй вагой. Уяўляеце, якім полымям дыхаюць драконы, што пакутаюць на пякотку. Ведаеце, гарадскія драконы, як гарадскія вераб'і, заўсёды тоўстыя. А некаторыя сапраўдныя аб'ядалы, як той знакаміты кракаўскі таўстун. Ужо не кажучы пра легендарнага віленскага абжору па імені Цмок Пакля. Не чулі пра іх? Людзі там да гэтага часу кажуць: «Жарэ як Цмок Паклю». Дарэчы, спадар Цмок Пакля мой стары знаёмы. У юнацтве ён быў кволым, цыбатым рамантыкам, захапляўся барока і даследаваў старажытныя мовы. Цяпер жа, наколькі ведаю, ён жыве ў балотах Брытаніі, адрэзаны ад усяго свету. Адбываецца разбурэнне легендаў, нібы драконы жаруць нявінніц, якія прыдумляюць эгаістычныя людзі. А яшчэ містер Кайндлі распавядае, як гарадскія драконы спрыялі людзям рабіць бізнес бясплатна, ў чыстай прывязанасці. І тады людзі пачыналі выкарыстоўваць драконаў як бясплатных фінансавых кансультантаў, як хатніх жывёлаў. А ў такой сітуацыі сяброўства гіне. Містер Кайндлі падводзіць рысу. Агідна, але так і ёсць другое імя чалавека – сквапнасць. На прамежкавую выснову надаецца бутанская прыказка: які ў краіне народ, такія ў ёй і драконы. Японскія рыцары, якія завуцца самураямі, адразу ж забіваюць сябе ад сораму, калі не ўмеюць пісаць хайку. Містер Кайндлі навучае Тэнксалота пісаць хайку. Такім чынам у кнізе з'яўляецца школа паэтычнай творчасці, а чытач разумее, што яна для яго, і яму ўжо не церпіцца паспрабаваць. Цытую. Хайку гэта ўсяго толькі 3 дробныя радкі, кажа містер Кайндлі.
у якіх нічога лішняга, толькі сутнасць. Тое, што ты ўбачыў, адчуў, што цябе праняло з ног да галавы. Уся гэтая прыгажосць і ўвесь гэты сум, і яшчэ тое, што праўдзіва. Так праўдзіва, што прыходзіць само па сабе і без усялякага запісу. Проста вазьмі і выцягні з гэтага ўсяго 3 радкі. І тады маленькі кавалак праўды дастанецца табе як падарунак. 5 складоў, 7 складоў, 5 складоў. Містер Кайндлі адсунуў цяжкую засаўку, штурхнуў дубовыя дзверы і абодва выйшлі на двор. Тэнксалот аслупянеў. Даліна пад нагамі, раней такая зялёная, такая захапляльна да галавакружэння зялёная, была голай і шэрай. Удалечыні на палях нечым займаліся людзі. Тэнксалот адчуў ледзь улоўны пах дыму ад вогнішча. Пад нагамі хруснула льдзінка. Рыцар Тэнксалот і містер Кайндлі доўга маўчалі, узіраючыся ў карціну перад вачыма. Нарэшце містер Кайндлі уздыхнуў. Вось такі ён, гэты белы свет. Ну, як мой юны дружа, вы гатовыя? Я здаюся, сказаў Тэнксалот, у мяне не атрымаецца. Гінтарас Граяўскас. Гісторыі пра адважнага рыцара Тэнксалота і дракона містера Кайндлі. Літаратурныя зацемкі. Не паспрабаваўшы, не пазнаеш. Калі вам няёмка, зробім так. Я пачну першым, а мой апошні радок няхай будзе першым радком вашага хайку. Каб было цікавей, патлумачыў містер Кайндлі. Бачу, вы не адчэпіцеся, паціснуў плячыма Тэнксалот. Што ж, ваша ўзяла. Толькі, калі ласка, не смейцеся. Містер Кайндлі замружыў вочы і, крыху падумаўшы, пачаў. Вароны крычаць, восень прыйшла на палі. Стаю на гары. Тэнксалот падумаў, незаўважна палічыў на пальцах, потым нарэшце адкашляўся і, саромеючыся свайго голасу, прамовіў. Стаю на гары. Побач са мною дракон. Цуд да і толькі. Містер Кайндлі, відавочна ад нечаканасці, крыху разгубіўся і адказаў так. Цуд да і толькі. Калі паглядзець з гары, людзі мурашкі. Рыцар Тэнксалот адразу падхапіў. Людзі-мурашкі цягнуць, што блага ляжыць у свой мурашнік. Містер Кайндлі крыху іранічна. У свой мурашнік, хто сеў, сухім не ўстане. Верш разліецца. Рыцар Тэнксалот, зажмурыўшы вочы. Верш разліецца. Будзем па лужах хадзіць, восень навокал. Узнікла працяглая паўза. Рыцар Тэнксалот усё яшчэ стаяў з заплюшчанымі вачыма. Нарэшце містер Кайндлі сказаў. Хадземце піць гарбату. Зімна. Праз усю кнігу мы даведваемся пра адметнасці драконаў. Адметнасці, вядома ж, ад людзей. Напрыклад, драконы, як і людзі, бываюць добрыя і кепскія. Адно якіх не бывае дурных, бо драконы ўсе цікаўныя, а нецікаўных людзей колькі заўгодна. Забіць дракона значыць пераняць яго мудрасць. Фізычна ніхто нікога не забівае, а легенды нараджаюцца ад няўмення людзей мысліць метафорамі. Яны дрэнныя паэты, яны ўсё разумеюць літаральна. Усе 9 галоваў дракона, кожная з іх індывідуальнасць, яны вельмі розныя, нават супрацьлеглыя. Сярод іх ёсць і жанчына.
і жывуць яны ў адным арганізме, дамаўляюцца праз закон большасці. Таму пэўная галава можа ўсё жыццё быць нязгодная з астатнімі, але нічога з гэтым не паробіш. Толькі падумайце, мы ўсё жыццё шукалі прыгод, кажа пятая галава. Але я наогул не меў патрэбы ні ў якіх прыгодах, я баюся прыгод. Мяне заўсёды вабілі звычайны спакойны свет і хатняя ўтульнасць. На першы погляд усё нібыта знаёмае, але ж яно заўсёды новае і заўсёды няспынна яно мусіць праходзіць праверку, як тыя ветлівасць, годнасць ці сяброўства, як і нашае думанне пра іх. Яны толькі тады захоўваюцца, калі ўвесь час пераацэньваюцца ў самых розных абставінах і выпрабаваннях, ці не захоўваюцца. Таму столькі, колькі будзе патрэба ў годнасці і сяброўстве, столькі будзе адбывацца пераацэнка і столькі будуць пісацца і чытацца такія кнігі з вечнымі героямі і абставінамі. І яны заўсёды будуць новыя.